Добрый день, мяне клічуць Назарова Ольга, мне 12 гадоў. Я навучэнка аб'яднання па інтарэсах юны мастак з Гаўгарскага раённага цэнтра дзіцячай творчасці. Займаюся выяўленчым мастацтвам 5-й год. Для роспісу куфра я абрала кветкавыя матывы. Актуальнасцю тэмы роспісу з'яўляецца тое, што ў такім хуткабежным свеце многія не заўважаюць, што побач з імі прыгожая прырода, жывыя істоты, а маляванне прымушае бачыць выдатныя моманты ў паўсядзённым жыцці, глядзець на свет асаблівым эстэтычным поглядам і перадаваць убачанае ў малюнках. Упрыгожаныя кветкавымі матывамі прадметы побыту, інтэр'еру, мэблі і аксесуары заўсёды валодалі асаблівым зачараваннем. У беларускім дэкаратыўна-прыкладным мастацтве кветкавыя матывы прысутнічаюць паўсюль, ад хатняга дэкору да калаўротаў, святочнага посуду, хустак, дываноў, цацак і гэтуль падобнае. Кветкі як веснікі добрых пажаданняў і надзей заўсёды былі неабходныя чалавеку. Майстры ўпрыгожваюць кветкавымі роспісамі скрыначкі, скрыні, посуд, мэблю, цацкі. Я таксама выбрала кветкавыя матывы для роспісу куфра. Кампазіцыя сіметрычная, у букет сабраны кветкі незвычайнай прыгажосці, паміж кветкамі размясціліся лісці. Я не старалася зрабіць свае кветкі падобныя на натуральныя, а старалася стварыць фантастычны вобраз кветак, надаючы ім некаторую дэкаратыўнасць. Колеры ў роспісу я выкарыстала яркія, адкрытыя, што дазволіла зрабіць дэкаратыўны выраб больш прыбраным.